Вітанкі. Цягам апошняга году кожны, хто так ці інакш пачаў карыстацца сваёй матчынай мовай, з вялікай верагоднасцю чуў такія чароўныя словы. А какая разница на каком языке? Соромна казаць, але калісьці я разважаў такім чынам. У абарону скажу, што толькі разважаў, у голас не агучваў. Гэта тэза падавалася мне слушнай, бо калі ты не цікавішся ўласнай мовай ды намагаешся данесці нешта да як мага большай колькасці гледачоў, ты абіраеш сродак, які будзе зручны гэтай большасці. Таму і не выглядаюць занадта цемрашальскімі заявы кшталту. Язык — это не флаг, и не герб, и не гимн. Это не символ, а прикладной инструмент. Так, язык не сцяг. Язык — гэта частка цела. Жарты жартамі, але мне сапраўды цікава, калі мова — гэта проста прылада. Чаму ж амаль першым выклікам, які паставіў сабе памагаты Крамлю яшчэ тады, у 1995-м, разам з выкараненнем нацыянальных сімваляў увод расійскай мовы ва ўсе сферы ўжытку? Президент пробует в сущности отменить белорусский государственный язык, пробует отменить нашу государственную символику. Чаму, кіруючыся гэтым апрабаваным планам, першае, што робяць расейцы на акупаваных тэрыторыях, таксама абкладваюць чырвонымі сцяжкамі кожную праяву нерасійскай мовы? Именно русские будут использовать в качестве основного для делопроизводства и вопросов государственного значения. Чаму скрадзеныя з акупаваных тэрыторыяў украінскія дзеці трапляюць у лягеры па перавыхаванню, дзе з іх выкараняюць усё украінскае, тым больш мову? Другая острая проблема касается русского языка. Я на глазах вижу, как эта интеграция начала происходить. Да, есть вот этот некий какой-то негатив, да, может быть, в начале, но потом он преобразуется в любовь к России. При определенных условиях и сопровождении этой работы возможно сделать так, чтобы все поддерживали, собственно, нашу сильную страну. Это дети Донбасса, дети Мариуполя. Это наши дети. Мы сильная армия, мы могучая армия. За нами правда, за нами Бог. Дык чаму ж ідэолягі рускага міру ўжо з дзясятых гадоў так клапоцяцца пра стан сваёй мовы ў былых калоніях? Існуюць цэлыя інстытуты, дзе дзенна і ночна абмяркоўваюць захады па ўмацаванню расійскай мовы за межамі Расіі. Чаму? Мова — гэта ж проста сродак. Нарэшце, чаму ўсю гісторыю маскоўскай дзяржавы першае, што яны робяць з захопленымі, пашыраюць расійскую, намагаючыся абмежаваць і придушить уласную мову жыхароў той ці іншай тэрыторыі? Мы русские, мы мы классные, вы никто, да, на нашей земле. Атрымліваецца, што язык можа быць проста прыладай, але прыладай зрасейшчвання. Вам не падаецца гэта дзівосным? Пакуль Расія на ўсіх узроўнях ставіцца да сваёй мовы як да сродку асіміляцыі, распаўсюду свайго ўплыву ды прышчэпкі расійскай свядомасці, расійскіх каштоўнасцяў, нібы не такія расейцы пераконваюць нас у тым, што мова — гэта выключна прылада, сродак камунікацыі. Это не символ, а прикладной инструмент. Усё ж спадар Кац у чымсьці і мае рацыю, бо для агульнай большасці зрасейшчаных, напрыклад, беларусаў, расійская мова не з'яўляецца каштоўнасцю, яе не абіраюць свядома. Стагоддзя расеізацыі ды наўмысныя крокі з боку рэжыму, усталяванаму пры падтрымцы Расіі, скіраваны на тое, каб у беларусаў гэтага выбару проста не было. Только идиот в Беларуси может отказаться от русского языка. Таму і каштоўнасць мовы, накінутай звонку, выглядае вельмі таннай. Але калі мы ўсе свядома пачнем ставіцца да расейскай, так як прапануе спадар Кац, то мы не толькі будзем гуляць па крывадушным правілам махляроў кшталту «якая розніца на якой мове, галоўнае, каб расейскай». Мы не будзем разумець сапраўднай існасці. Мы не будзем разумець, а што такое мова. У адрозненне ад выключна прагматычнага погляду, навукоўцы ніколі не разглядалі мову толькі як
камунікатыўны сродак. У мовы як з'явы сапраўды ёсць відавочная камунікатыўная функцыя. Але калі б мова існавала выключна дзеля непасрэдна дыялогаў, размоў ды іншай камунікацыі, мовазнаўцы, сацыёлагі, псіхолагі, антраполягі ды філёзафы не ламалі б дзіды ў сваіх намаганнях проста дакладна вызначыць саму гэтую дэфініцыю. Мова. Спробы высветліць прыроду мовы знаёмы нам з часоў старажытнай Грэцыі. Сам той факт, што кожныя нашыя развагі сфармуляваныя ў тэксту ці слове так ці інакш будуюцца вакол мовы і дагэтуль не дае пакою філёзафам. Некаторыя сцвярджаюць, што філасофія насправдзе з'яўляецца вывучэннем самой мовы. Гэта, дарэчы, добра адлюстравана ў Скайрыме. Відэагульне, дзе існуе суполка, якая прысвячае ўсё сваё жыццё вывучэнню старажытнай мовы цмокаў, дзеля разумення сапраўднай існасці рэчаў вакол. Даследаваннем моваў таксама займаюцца эвалюцыйныя псіхолагі. Напрыклад, такая даволі адметная рыса чалавека ў параўнанні з іншымі жывёламі, як кумулятыўная культура, наўрад ці была б магчымай без развіцця мовы. За 7 мільёнаў гадоў, як мы з шымпанзэ мелі агульнага продка, мы прайшлі неймаверна складаны шлях, пашырыўшы ўласныя здольнасці з апрацоўкі каменьчыкаў да сродкаў рэплікацыі ДНК. І ўся наша кумулятыўная культурная эвалюцыя як віда наўрад ці была б магчыма без мовы. Наша культура і мова ўзаемазалежная, таму нельга казаць, што мова – гэта выключна камунікатыўны сродак. Відавочная сацыяльная функцыя робіць яе важным чыннікам ідэнтычнасці ды сацыяльных зносін, якія выходзяць далёка за межы проста камунікацыі. Таму запярэчу спадару Кацу. Мова нічым не горшая за сцяг, асабліва, калі яе, як і іншую сімволіку ідэнтычнасці, намагаюцца вынішчыць. Мовазнаўцы вылучаюць безліч іншых функцыяў мовы, уплыў планавання сваёй дзейнасці і гэтак далей. Але найчасцей згадваюцца інфармацыйная функцыя, захаванне і пашырэнне ведаў, якія назапашвае чалавецтва. Экспрэсіўная функцыя дазваляе выказваць нам нашы эмоцыі не толькі ў непасрэдным маўленні, але і, напрыклад, у мастацкіх творах. Нарэшце, когнітыўная функцыя, якая звязана з нашымі развагамі, ды датычыцца ўнутранага дыялогу, будавання тэзаў. Таму мова, акрамя іншага, актыўна даследуецца ў когнітыўныя навукі. Дарэчы, апошняя функцыя – гэта падмурак канцэпцыі моўнай адноснасці. Згодна з ёй, наша мова ўплывае і абмяжоўвае наша мысленне, а значыцца, людзі, размаўляючы рознымі мовамі, будуць разважаць і бачыць свет навокал крыху па-рознаму, як лінзы на фотокамеры, змяняючы якія мы будзем бачыць розныя рэчы. Добрым прыкладам гэтай канцэпцыі будзе 1984 Орвэла, дзе дзеля ўплыву на свядомасць людзей стваралася новамоўе. Магчыма, сучасныя аматары бавоўны, спецаперацыі ды адмоўнага росту натхняліся гэтай гіпотэзай. Хлопок раздался на 20-м этаже и серьезно повредил здание. Специальную Великую Отечественную операцию. В этом году вот, к сожалению, отрицательный темп экономического роста. Аднак варта адзначыць, нягледзячы на тое, што даследаванні даюць нам доказы слушнасці гэтай канцэпцыі ў некаторых выпадках, да і гледзячы на звар'яцелых расейцаў, часам узнікае думка пра тое, што мы з розных планет. Усё ж уплыў мовы чалавека на ягоныя развагі даволі абмежаваны. У сучаснай лінгвістыцы сцвярджаецца, што асабістая мова не вызначае мысленне. Такое перакананне лічыцца састарэлым. Аднак гэта не скасоўвае таго, што ўсё ж мова уплывае на нашыя развагі. Напрыклад, псіхалінгвістамі дакладна зафіксавана адрозненне ва ўспрыманні розных когнітыўных рэчаў, кшталту часу, паміж білінгвамі і аднамоўнымі. Ды і складана спрачацца з тэзай Сепера пра тое, што мова вельмі важная дзеля разумення светапогляду яе носьбіта. Прынамсі, у тым ліку і праз мову этнографы даследуюць розныя культуры. Напрыклад, дастаткова кінуць позірк на
расійскую лаянку, каб зразумець гістарычнае стаўленне да жанчын у іх культуры. Даследчык Ігор Кон яскрава прадэманстраваў гэта на прыкладах. Карацей, наша мова – гэта вельмі цікавая з'ява, якая ўплывае на ўсё наше жыццё. І можна амаль бясконца з розных бакоў аналізаваць ды распавядаць такія захапляльныя рэчы пра мову. Аднак мы ж тут не бібкі біць сабраліся. Мы аналізуем не абстрактную мову, а тэзу, якую чуем у адказ на нерасейскую мову. Якая розніца? Дык вось, розніца істотная. Па-першае, як мы ўжо высветлілі, мова – гэта безумоўная каштоўнасць, звязаная не толькі з пэўнай ідэнтычнасцю, культурай, разнастайнасцю, але і нават з дробнымі адрозненнямі ва ўспрыманні навакольнага асяроддзя. Па-другое, у нашай частцы свету тое, якой мовай мы карыстаемся, уплывае не толькі непасрэдна на захаванне ці вынішчэнне гэтай мовы пад ціскам імперскага суседа, але і на інфармацыйныя сродкі ды крыніцы, якімі мы карыстаемся. Паспрабуйце са стандартнымі наладамі, а ў Беларусі яны па-расейску, увесці ў сістэмы пошуку запыт пра Беларусь ды беларускую нацыю. Хутка вы побачыце артыкул кшталту «Нация под ключ. Белорусы хотели жить и говорить по-русски. Почему СССР не мог этого допустить?» Белорусы – выдуманная нация. История создания немцами и большевиками нового народа. Да кто и когда придумал белорусов? Нескладана заўважыць, на які шавіністычны вялікадзяржаўны кірунак вы выйдзеце, калі звернецеся да расійскай мовы. Россия – наша родина. І гэта датычыцца багата якіх пытанняў, не толькі нацыянальных. Безумоўна, з гэтага не вынікае, што кожная крыніца па-расейску абавязкова будзе хварэць на імперыялізм ці шавінізм, абяляць гвалт, ці што там яны яшчэ любяць рабіць. Але верагоднасць праглынання такой крыніцы значна вышэйшая. Бо калі мы карыстаемся атручаным сродкам, рызыка быць таксама атручаным узрастае. Мова і культура неймаверна моцна звязаныя паміж сопку, таму праз расейскую мову мы непазбежна будзем трапляць у расейскую інфармацыйную прастору з расейскімі каштоўнасцямі. І гэта тое, чаго проста не жадаюць заўважаць абаронцы распаўсюду расійскай мовы ў сваіх былых калоніях. Вось возьмем таго самага Каца, які намагаецца адыграць ролю гэтакага старажытнага прарока, які заклікае адмовіцца ад будаўніцтва вавілонскай вежы, ды захаваць нейкую агульную моўную прастору. Але справа ў тым, што мы жывем не ў кнізе быцця, і культурная ды моўная разнастайнасць для цывілізаванага свету сёння відавочная каштоўнасць, не меншая за каштоўнасць біялагічнай разнастайнасці. І насамрэч, моўная разнастайнасць насправдзе не перашкаджае будаванню эканамічных сувязяў ці іншых агульных спраў на дзяржаўным узроўні. Шматмоўны еўрапейскі звяз даволі добра адчувае сябе, святкуючы міжнародны дзень матчынай мовы, бо моўная разнастайнасць, шматмоўная адукацыя ды шанаванне розных культур не ўспрымаюцца гэтым аб'яднаннем як пагроза існаванню. У той час, як ідэолагі рускага міра не тое, што шануюць разнастайнасць, яны проста указваюць на тое, што скарачэнне сферы ўжытку расійскай мовы пагроза іх цудоўнаму свету, створанаму праз гвалт. Но всех нас объединяет великий, могучий, прекрасный русский язык. It's time to learn Russian. Спасибо, что вы понимаете это наречие. Вось жа Кац зноўку дапаможа нам зразумець, што адбываецца, калі чалавек карыстаецца расійскай мовай ды мае расійскую ідэнтычнасць. Бачым відэа, дзе ён намагаецца самаданна разбурыць імперскія міты. История и историческая правда, столь любимые Путиным, перекраиваются в итоге похлеще истории Океании у Оруэлла. Але замест разбурэння тых самых мітаў Кац іх умацоўвае. Напрыклад, распавядае пра агульныя карані трыадзіннага моўнага братэрства.
Из диалектов прославянского получаются языки западных, южных и восточных славян. Восточнославянский, как несложно догадаться, это украинский, белорусский и русский. Общий язык для всех восточных славян в тот период принято называть древнерусским или общевосточнославянским. На древнерусском этом или общевосточнославянском говорили от Киева до Новгорода, от Галича до Владимира и прекрасно понимали друг друга. Вось толькі справа ў тым, што сам канцэпт так званай старажытна-расейскай, дакладней было б сказаць старажытна-рускай, але з размовы Каца гэтага не вынікае. Гэта спадчына вялікадзяржаўнага мовазнаўства. У даследчыкаў, не выгаданых імперскай краінай, ёсць вялікія сумневы не толькі наконт правамернасці выкарыстання дэфініцыі старажытна-руская, але і наогул сумневы ў яе існаванні. Сучаснае неімперскае мовазнаўства ўсё часцей разглядае ўтварэнне ўсходнеславянскіх моваў непасрэдна пры распадзе праславянскай мовы, абмінаючы ўяўную старажытна-рускую альбо старажытна-расейскую, як, на маю думку, кліча яе Кац. Гіпатэтычнае моўнае яднанне праз старажытна-рускую грунтуецца на супольных рысах, якія маюць усходнеславянскія мовы. Але справа ў тым, што такія ж супольныя рысы, але ўжо не ўласцівыя расейскай мове, маюць, напрыклад, украінская ды сербская, ці на прыкладзе Беларусі, як адзначае мовазнаўца Венцук Вячорка. Але ў сур'ёзнай навуцы трыадзіны рускі корань і асаблівая ўсходнеславянская блізкасць зусім не аксіёма. Беларуская мова мае нямала старажытных рысаў, якія інакш збліжаюць яе з астатнімі славянскімі. Напрыклад, украінскі этымолог Анатоль Непакупны вылучае паўночна-славянскія мовы. Гэта беларуская, польская і украінская, якія маюць шмат супольных слоўных рысаў з балцкімі мовамі, адрозна ад іншых славянскіх. Лексычны склад нашай мовы найбліжэйшы да украінскай лексікі. У фанетыцы да зычных гукаў беларускай мовы найбольш падобныя польскія зычныя. Фрыкатыўны гук «г» аб'ядноўвае беларускую мову з украінскай, чэшскай, славацкай, верхнялужыцкай. Унескладовыя, падобныя да беларускага, маюць украінцы і славенцы. Прыстаўны «в» перад «о» ведаюць беларуская і верхнялужыцкая мовы. Дробныя лічэбнікі кшталту паўтраця 2,5 таксама яднаюць беларускую мову з заходнеславянскімі. У граматыцы нашую мову збліжае з украінскай, польскай і балгарскай форма дзеепрыметнікаў прошлага часу на кшталт збялелы. А паводле асноўнага слоўнага запасу і спосабаў утварэння словаў, беларуская і украінская мовы бліжэйшыя да іншых і далейшыя ад расейскай. І гэтак далей. Такіх прыкладаў неймаверна багата. Акрамя гэтага, мы можам разглядаць тыя супольныя рысы паміж расейскай ды беларускай ці украінскай мовамі як наступствы ўзаемнага ўплыву ужо пасля таго, як гэтыя мовы разышліся. То бок гэта канвергентныя рысы, а не генетычныя. На такія рэчы звяртаюць увагу нават расейскія мовазнаўцы. Падзел з уяўных сучасных геаграфічных ды палітычных нагодаў моў на тыя тры групы, якія прапануе нам Кац, ён вельмі сумнеўны. Такім чынам, існаванне супольнай мовы ўсходніх славян прынамсі не факт, як прэзентуе яго спадар Кац, а вялікадзяржаўная гіпотэза, створаная з палітычных нагодаў. Яна магла б абмяркоўвацца ў навуковай дыскусіі, але справа ў тым, што ў савецкія часы гэта фактычна было забаронена праз ідэалагічныя палітычныя чыннікі, бо з 40-х гадоў ідэолагі ўзнялі на шчыт канцэпцыю трыадзінага братэрства з старажытна-расейскай народнасцю ды мовай. Толькі з памяншэннем ціску мовазнаўцы змаглі выйсці з гэтага ружовага туману і паведаміць, што гіпотэза старажытна-рускай зусім не адлюстроўвае той моўнай рэчаіснасці, якая хутчэй за ўсё насправдзе была у тым перыядзе. Таму спадар Кац со сваім... На древнерусском говорили от Киева до Новгорода, от Галича до Владимира и прекрасно понимали друг друга. Просто блытае гледача, як нейкі ашуканец. Але хлусня только начинается. В XIV веке, когда территории современных Украины и Беларуси вошли в состав Великого княжества Литовского или Литовской Руси. Гэта водар великодержавной терминологии Литовской Руси. Далей такога будзе багата.
До XIV века почти все говорящие на диалектах древнерусского языка понимали друг друга. Но после раздела восточнославянских земель на, как сказали бы сейчас, сферы влияния Руси Литовской и Руси Московской, украинский, белорусский и русский языки пошли разными дорогами. Оказавшись под властью Литвы, будущие украинцы и белорусы получили новый письменный язык – западно-русский, который появился, очень грубо говоря, путем выделения полесского, то есть белорусского диалекта из древнерусского языка. Литва подчиняет себе Беларусь и Украину, а потом делает их язык государственным. Делает их язык государственным. Прыйшлі літовісы і захапілі небаракаў беларусаў. Ох, я не ведаю нават за што брацца, таму пойдзем па пунктах. Першае, ніякая Літва Беларусь не падпарадкоўвала, не заваёўвала, ды і наогул ВКЛ утварылася на землях большай часткай этнічна-беларускага рэгіёну. А назва «Літоўская Русь» у дачыненні да Вялікага княства Літоўскага нават на Вікіпедыі існуе выключна на расейскай мове. Гэта штучная дэфініцыя. Аповеды пра захоп літувісамі этнічных беларусаў вельмі пашыраныя сярод расійскіх вялікадзяржаўцаў. У часы расійскай імперыі, а потым імперыі ўжо савецкай, распаўсюджваўся такі міт пра заваёву літувісамі этнічна-беларускіх земляў у 13 стагоддзі. І такі самы міт, але ўжо пра вызваленне расейцамі гэтых земляў у стагоддзі 18. Вызваленне. Гэта было агульна прынята расійскімі гісторыкамі. Зразумела, чаму, бо тое самае вызваленне, але ўжо украінскай зямлі мы сёння назіраем у жывым эфіры. Мы русские, освобождать вас пришли, и в голову выстрелили. Але нават у савецкія часы было зразумела, што з гэтым меркаваннем пра захоп нешта не так. Напрыклад, гісторык Мікола Ермаловіч распрацаваў іншую канцэпцыю, згодна з якой, хутчэй, гістарычныя беларусы захапілі літувісаў. Сёння такі погляд можна назваць памылковым, як і адваротны, пра што дакладней распавядзе гісторык і археолог Александр Краўцевіч. Калі я ў пачатку 80-х гадоў 20 стагоддзя праводзіў археалагічныя даследаванні на панямонні месцы ўтварэння Вялікага княства Літоўскага, то быў здзіўлены адсутнасцю слядоў літувіцкай заваёвы ў культурных слаях гарадоў Наваградка, Ваўкавыска, Слоніма, Гародні, полностью адсутнічае. Зусім інакш, чым з мангольскай заваёвай на землях расійскіх і украінскіх. Там у гістарычных гарадах сярод шэрых пластоў выразна прасочваецца чорная праслойка вуголля з чалавечымі касцямі і наканечнікамі мангольскіх стрэл. Сярод дзясяткаў аб'ектаў літоўскіх нападаў няма ніводнай згадкі пра беларускія гарады і землі. Яны нападалі на Валынь, на Чарнігаўшчыну, на Вялікі Новгарад, на Смаленшчыну, але ніколі аб'ектам літоўскіх, літувіцкіх нападаў не станавіліся гарады Беларусі. Наваградак, Гародня, Ваўкавыск, Слонім, Менск, Полацк. І ў мяне тады яшчэ маладога аспіранта пачало смутна фармулявацца пытанне: а ці была тая заваёва? Дзякуючы працам гісторыкаў, этнографаў, археолагаў, нават лінгвістаў, тапанімістаў і гэтак далей, мы ведаем, што уяўная заваёва з боку літувісаў-беларусаў ці з боку беларусаў-літувісаў выглядае дзівосна. Значна больш сведчанняў таго, што гэта былі мірныя зносіны, якія былі вельмі карыснымі у якасці адказу на пагрозу як з боку манголаў, так і немцаў у тыя часы. Другое, неабыякавыя людзі ведаюць, што гістарычная саманазва беларусаў – гэта ліцвіны. Чаму? Таму што, акрамя таго, што Вялікае княства Літоўскае ў сярэднявеччы ўзнікла і знаходзілася большай часткай на тэрыторыі сучаснай Беларусі, яно мела дзяржаўную мову, якую мы называем старабеларуская. Я маю на ўвазе беларусы, бо тая мова складзена з дыялектаў этнічных беларускіх рэгіёнаў і вельмі падобная на беларускія гаворкі 19 стагоддзя. На гэтай мове складалі законы, статуты, судовыя справы, карацей,
людзей абслугоўвалі ўсе сферы дзяржавы, і гэтую мову Кац услед за великадзяржаўнымі расійскімі мовазнаўцамі называе заходне-расейскай. Бо калісьці расейцы распаўсюджвалі шавіністычны погляд на беларускую мову як дыялект расейскай. Гэта, сярод іншага, паспрыяла замацаванню ў Расіі назвы. Западна-рускі. Цікава, што са ўсіх назваў той мовы Кац абраў менавіта самую імперскую. Литва подчиняет себе Беларусь и Украину, а потом делает их язык государственным. Вам не падаецца дзівосным, што нібы этнічна протанацыянальная літувійская дзяржава, як прэзентуе ВКЛ Кац, з моманту свайго ўзнікнення не мела дзяржаўнай ці нават у сваім пачатку проста пісьмовай літувійскай мовы уласныя назвы для літувійскай эліты. Насамрэч, перакананне пра заваёву літувісамі беларусаў існуе і ў літувійскай гістарыяграфіі, не без дапамогі расейцаў. І калі вы лічыце беларускіх гісторыкаў занадта нацыяналістычнымі, можна звярнуцца да Тымаці Снайдера, які ў сваёй рэканструкцыі нацый распавядае пра лёс Вялікага княства літоўскага. Снайдер намагаецца адказаць, чаму беларускі этнас, які складаў большасць ВКЛ, быў пазбаўлены сваёй спадчыны. Сярод пытанняў кшталту таго, як літувісы забыліся пра ролю беларускага этнасу ў ВКЛ, Снайдер адсочвае і шлях прыўлашчання спадчыны Вялікага княства літоўскага праз велікадзяржаўныя механізмы. Няўдача беларускага праекту дапамагае зразумець, што на самой справе было неабходна для поспеху нацыянальнага руху. Калі б гэты поспех залежаў ад адданасці традыцыям Вялікага княства літоўскага ці ад колькасці носьбітаў пэўнай мовы, то ў беларусаў было б больш шансаў за ўсіх астатніх. Расійскія ўлады агулам разглядалі польскую эліту як праціўніка, літувійскі нацыянальны рух як сродак, дазваляючы аслабіць гэтага ворага, а беларускае сялянства як частку расійскага народу. Такі падыход раптоўна стварыў умовы перабудовы нацыянальных зносін на ўсіх узроўнях грамадства. Да 1863-га найбуйнейшая група насельніцтва паўночна-заходніх тэрыторый Расіі часцей за ўсё карысталася саманазвай ліцвіны. Пасля 1863-га расійская рэлігійная палітыка, расійскія рэпрэсіі, а таксама класіфікацыя народаў, якой карысталіся ў імперыі, выціснулі гэту традыцыйную думку на перыферыю грамадскай свядомасці. Выціскаючы гістарычны сэнс азначэння літоўскі з народнай свядомасці, расійскія ўлады расчысцілі шлях да сучаснага этнічнага вызначэння літувы і спрасцілі працу літувійскім дзеячам. Падобна літувійскім дзеячам, расійскія гісторыкі пасля 1863-га нанова адкрылі Вялікае княства літоўскае, трактуючы яго як зародак расійскай дзяржавы. І багата іншых цікавых фактаў, якія яскрава дэманструюць, што Літва гістарычная і Літувійская рэспубліка сучасная нятоесныя паняцці. Такім чынам, уяўленне пра шматэтнічнае Вялікае княства літоўскае, як пра выключна нацыянальную літувійскую дзяржаву, пабудаваную праз падпарадкаванне ды гвалт, гэта спадчына великадзяржаўнага шавінізму ды імперскіх асіміляцыйных захадаў, а таксама хаўрусу паміж імперскай гістарыяграфіяй ды нацыянальнымі імкненнямі літувісаў, якія намагаліся падмацаваць сваю выключную гістарычную пераемнасць з Вялікім княствам літоўскім. І менавіта такую спадчыну, як нейкі бесспрэчны факт, прапануе нам спадар Кац на сваёй расейскай мове, якая з'яўляецца проста прыладай распаўсюду великадзяржаўных мітаў. Камусьці можа падацца, што я занадта жорсткі ў дачыненні Максіма. Але калі вам так падаецца, вы не бачылі гэтага моманту.
Кац адзначае, што ў якасці эксперта ягоная каманда паклікала вось гэтага чалавека. Мікітка даволі славутая ў пэўных суполках асоба. Напрыклад, у 2020 годзе ён атрымаў расійскую прэмію «Асветнік Digital». Атрымаў за тое, што ён павучае былых ды сучасных каланіяльных ахвяр сваёй дзяржавы, як трэба іх краінам звацца. Русские люди вроде бы не собираются навязывать белорусам вариант Белоруссия, но вот обратное можно встретить повсеместно. Гипотеза происхождения слова «Украина», которая на этот раз обильно подтверждается текстами. В древнерусском языке слово «Украина» значило то же самое, что и сейчас «Украина». Принципиально следую каким-то вещам, например, говорю украинский постоянно. Каждый раз у украинцев бомбит этот момент, что я ударение ставлю. Да, у меня есть определенный лингвистический взгляд, почему я так говорю, у меня есть видео даже об этом. Я говорю тоже принципиально Беларуси вместо Беларусь. Крыху пазней ён атрымаў узнагароду і за ўнёсак у развіццё расійскіх медыа ад Царграду. Будучи человеком правоконсервативных взглядов, но снимая видео о языке, о культуре, я, получается, эти взгляды косвенно популяризую. Мікітка славуты і ў іншых колах, напрыклад, колах ідэолегаў рускага міра. Таксама, мяркуючы па ягоным соцсеткам, спадчуванне вядомым рашыстам для яго даражэйшае за спагаду і падтрымку сотняў тысяч ахвяр ягонай дзяржавы. Ну, вядома ж чаму, рашысты, яны ж просто як родненькія. Я говорю, что я русский националист, потому что это, мне кажется, наиболее крупная какая-то политическая общность, которые, скажем, можно без вопросов все относить. Вот, если как-то более глубинно, вот так уточнять, я, конечно, не на самом деле взгляды, я скорее придерживаюсь взглядов близких к идентаризму, то есть я считаю, что, значит, есть народы, ну, можно их так назвать, постхристианской цивилизации, вот, ну, и эти народы, они этнически расовые и европеоидны. Вот, я считаю, что у нас есть определенная вот этнокультурная общность, которую по возможности нужно сохранять, и, соответственно, я негативно отношусь к тому, когда люди из других расовых или других сильно других культурных общностей оказываются на территории, ну, условно говоря, так, белых стран, и, ну, продвигают здесь какую-то свою культурную повестку и просто живут тут, не ассимилируясь. Вось такія эксперты у нашага не такога расейца. Заўважу, што відэа Каца выйшла ўжо пасля паўнавартаснага ўварвання. Не скажу, что я это придумал, наверное, такая мысль уже приходила в голову. От своего рода все пытается построить русское национальное государство. А уже есть это Белоруссия. Ну вот чисто так подумать. Общий большой язык, историческая и культурная связь – почти единственное советское наследие, которое приносило нам всем большую пользу, а не вред. Да лихаматары сходите, эксперты паскудныя. Будзе вам вялікая карысць, а не шкода. Як бачым, мова мае значэнне. Сродкі інфармацыі, крыніцы, нават культура і сацыялізацыя – ўсё гэта ідзе праз прызму той ці іншай мовы. Адлюстроўваецца ў нашай свядомасці. Напрыклад, я паслядоўна не спажываю расійскія медыа, навіны, прынамсі з 2020 году, а пасля паўнавартаснага ўварвання наогул расійская інфармацыйная прастора падаецца настолькі брыдкай, што нават падчас вымушанага прагляду відэа, якія я прыводзіў тут, я літаральна адчуваў гэты бруд. Пасля застаецца адно жаданне – памыцца як мага хутчэй. Мяне дзівіць, як гэтыя расейцы не заўважаюць такой яскравай імперскасці ў сваіх словах ды галовах. Яны не бачаць праблем ды наступстваў таго, як яны разважаюць. Прыклад Каца падаецца мне вельмі карысным, бо нават шчыра добразычлівы чалавек, які проста не рэфлексуе наконт сваёй сацыялізацыі ды светапогляду, можа вярсці такое трызненне і быць таксама шчыра упэўненым, што ён робіць добрую справу. Усё ж сацыяльныя сістэмы, культура ды звязаная з ёй мова неймаверна моцна ўплываюць на ўсіх нас. І без глыбокага разумення ўсіх гэтых рэчаў можна проста не заўважыць, як мы абражаем ды зневажаем іншых, нават калі ўпэўнены ў адваротным. Заставайцеся свядомымі людзьмі, шануйце сваю мову, бо у адрозненне ад языка мова – гэта не проста сродак выцягвання гукаў. Да пабачэння.